Загадкавая смерць двух маладых сілавікоў у Віцебску. На каналах Міністэрства ўнутраных спраў і лукашэнкаўскіх медыа раптам з'явілася кароткае паведамленне. У Віцебску пры выкананні службовых абавязкаў у выніку няшчаснага выпадку загінулі двое участковых інспектараў міліцыі. Як бы смерць адразу дваіх сілавікоў справа надзвычайная, але ж ніякіх падрабязнасцяў інцыдэнту праўладныя каналы не прыводзілі. Але праваабаронцы з віцебскай вясны са спасылкай на свае крыніцы апублікавалі шакуючую версію падзей. Усё адбылося ў адным з райаддзелаў Віцебска. Двое маладых участковых чысцілі зброю. Абодвум міліцыянтам было каля 20 гадоў. Калі адзін з іх чысціў пісталет, той выпадкова стрэліў і трапіў у калегу, які памёр на месцы. Першы міліцыянт убачыў, што нарабіў, і там жа здзейсніў самагубства. Дакладных пацверджанняў гэтай версіі няма, але ж пазней следчы камітэт заявіў, цытата: «Асноўная версія здарэння – неасцярожнае абыходжанне з агнястрэльнай зброяй». Праўды, тут тлумачыць, якія неасцярожныя дзеянні прывялі да гібелі адразу дваіх чалавек, сілавікі не сталі. Так што чакаем наступных афіцыйных паведамленняў. Але пакуль выглядае, што версія ад праваабаронцаў вясны пра выпадковы стрэл і самагубства вельмі падобная на праўду.